До Дня памяти хатынской трагедии у вёсцы Асташева Лёзнінскага района ушанавалі памяць ахвяр фашизму. Лёс сястры Хатыні абарваўся ў верасні 1943-го. Карнікі спалілі 160 мірных жыхароў, у тым ліку больш за 50 дзяцей. На месцы пахавання месцічаў сабраліся прадстаўнікі ўладаў, пракуратуры, абласнога ўпраўлення МНС, выхаванцы ваенна-патрыятычных клубаў. Разам узгадалі трагічны лёс вёскі, склали кветки до монумента, хвилиной молчания ушановали память загинувших. Миллионы и миллионы женщин, стариков и детей были уничтожены самым беспощадным образом. Те страшные события коснулись практически каждого жителя и нашей области, и нашей страны. И, безусловно, сохранить согласие, сохранить наши культурные корни, сохранить память и благодарность поколению победителей. Это основная наша задача. И эта задача, чтобы из поколения в поколение эта память сохранялась. И, конечно же, это залог мирного, благополучного будущего нашей страны. Наша здымачная група з самага ранку працавала ў Лёзнінскім раёне. Пра важнасць захавання гістарычнай праўды і новыя факты расследавання крымінальнай справы па факце геноциду беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны раскажам у вячэрнім выпуску навін.